Бангладеш, якія хацелі вывучацца на той мове, якую яны лічылі роднай. І нам, канешне, гэта нічога не нагадвае. І вось ЮНЕСКО вырашылі, што дзеля захавання моў, якія могуць знікнуць, менавіта ў гэты дзень будзе адзначацца такое свята роднай мовы, калі ўсе, хто размаўляе на сваёй роднай мове, змогуць пашанаваць яе яшчэ раз, а тыя, хто не размаўляе, змогуць успомніць, што нарэшце гэта стоіць зрабіць. І сёння да нас падлучыўся наш першы шаноўны госць, іх будзе ўсяго 3 сёння. Першым выступіць Франак Вячорка, гэта дарадца Святланы Ціхановскай, грамадскі актывіст і адлічаны студэнт з універсітэта яшчэ да таго, як гэта стала мейнстрымам, так бы мовіць. Вельмі радыя вас бачыць сёння, Франак. Добрый вечар. Добрый вечер, таксама рады быць разам з вами. Ну і насамрэч мы бы хацелі пачаць з таго, як вы прыйшлі да таго, каб стаць беларускамоўным, каб стаць на гэты шлях, чаму менавіта вы прынялі такое рашэнне? Насамрэч моя сітуацыя адрозніваецца ад бальшыні, таму што у мяне не было моманту прыняцця рашэнняў. Я рос у беларускай сям'і, мой тата, мама, старэйшая сястра размаўлялі па-беларуску. Мяне выхоўвалі ў асяроддзі беларускіх пісьменнікаў, беларускай інтэлігенцыі. Наадварот, мяне нават не то што каралі, а мне рабілі заўвагі, калі я ўжываю нейкія расійскія словы. І я нават памятаю, што мне бацька казаў, што ты павінен у першую чаргу ведаць, як слушна казаць па-беларуску. А па-расейску навучыць цябе там школа, двор, вуліца, студэнцтва. Ну, так і атрымалася. Тое, што беларускую мову я вучыў дома, у сям'і, а расійская мова яна прыйшла разам з тэлевізарам, а потым ужо і інтэрнэтам. Ну і я вам скажу, што мне гэта дапамагло ў нейкай ступені, таму што беларуская мова, яна была і атачала мяне заўжды. А расійская мова, яна з аднаго боку, яна трапіла да мяне як замежная, спачатку, а з іншага боку я таксама навучыўся разумець тых людзей, якія вось гэтае рашэнне, пра якое вы кажаце, вымушаныя былі прымаць. Скажыце, а ці адчуваўся такі асобны кантраст, калі вы выходзілі, напрыклад, з хаты, да, і павярталіся ў паўсядзённае жыццё, дзе ўсе размаўлялі па-руску? Я ніколі не пераходзіў у школе, напрыклад, на расійскую мову. Я вучыўся ў 20-й школе, якая потым стала 8-й гімназіяй. Гэта на вуліцы Якуба Коласа. Недалёка ад крамы Музыка, там спортмастер, Рыга знакамітая. І у мяне сапраўды бальшыня аднагодкаў гаварылі па-расейску, хаця школа была фармальна беларускамоўная, але нікому не замінала тое, што я быў беларускамоўны. І, безумоўна, было такое, што нехта дражніў, нехта кпіў, высмейваў нейкія словы, але потым яны прывыкаюць, галоўнае, каб ты сам не падстройваўся пад іншых. Таму што быць беларускамоўным – гэта актыўная пазіцыя. Людзі бачаць, што ты гаворыш па-беларуску, твая прынцыповая пазіцыя, што гэта не нейкі там прыкол, што ты не проста там пантуешся ці хочаш выдзяляцца, і яны пачынаюць ставіцца да цябе з павагай. Вельмі часта бывае так, што мы, альбо тыя, хто пераходзіць на беларускую мову, мы недастаткова настойлівыя. Так і мы потым пераключаемся пад мову большасці, пад рускую. Ну і адпаведна, людзі не перастройваюцца на беларускую, мы перастройваемся на рускую. А я думаю, што тым, хто беларускамоўны, ім трэба якраз такі прынцыпова трымацца беларускамоўнасці, і тады іншыя будуць дапасоўвацца да вас, а не вы да іх. Скажыце, вось не ўсім так пашчасціла, на жаль, быць у сям'і беларускамоўнай, так? Што вы параіце тым людзям, якія толькі пачынаюць свой шлях вывучэння мовы, ці як вы ставіцеся да трасянкі, напрыклад? Я стаўлюся нармальна. Я думаю, што лепей спрабаваць, лепей рабіць памылкі, чым не спрабаваць. Ніхто не загаворыць ідэальна. Нават калі вы вывучаеце мовы там ангельскую, французскую, нямецкую, вы заўжды пачынаеце з таго, што робіце памылкі. Робіце памылкі, мала таго, вы можаце прасіць, каб людзі вас выпраўлялі. Калі вы пераходзіце на беларускую, вы таксама кажыце, што вось я спрабую перайсці на беларускую, папраўляйце мяне, калі я буду рабіць нейкія памылкі, нічога кепскага ў гэтым няма. Плюс дапамагае, калі вакол вас становіцца больш людзей беларускамоўных, тады вы вывучаеце нейкія новыя словы, нейкія новыя абароты,
беларуская мова перастае быць замежнай. Я думаю, што гэта самы важны такі этап пры вывучэнні, пры пераходзе на беларускую мову, гэта калі беларуская мова становіцца нормай. І вельмі важна, каб у вашай свядомасці, у вашым мозгу вось гэтая норма яна замацавалася. Скажыце, наколькі мне вядома, вы нейкі час правялі ў арміі, так, і як вот стаўленае да беларускамоўных людзей было, напрыклад, там? Ці адчуваўся нейкі стрэс асабісты? У арміі было складана, таму што войска расейскамоўнае, і ўсе загады, усе каманды, уся служба яна па-расейску. І камандзірам некаторым гэта вельмі не падабалася, яны нават спрабавалі мяне караць альбо казаць, што будзеш яшчэ гаварыць па-беларуску, то паедзеш на гаўптвахту. Быў такі момант, калі я сваіх паплечнікаў там перавёў на беларускую мову, і хлопец пачаў, будучы дзяжурным, днявальным, пачаў аддаваць каманды на беларускай мове, і яму тады афіцэр сказаў, што яшчэ адна каманда па-беларуску застрэлю. Бывалі розныя моманты, але зноў жа тут пытанне прынцыповасці. Калі яны бачаць, што это не проста нейкая такая фішка, каб папантавацца, калі гэта твая прынцыповая паслядоўная пазіцыя, тады яны ставяцца з павагай. І было цяжка, было нязручна, трэба пераступіць пра сябе, перайсці праз дыскамфорт, пісаць усе заявы па-беларуску, каманды, рапарты па-беларуску. І тады яны разумеюць, што нічога з табой не паробіш, трэба мірыцца. І быць беларускамоўным гэта зноў жа, гэта пастаянна трэба змагацца і пераадольваць вось гэтую і грамадскую думку, і бюракратыю. Таму што ўся бюракратыя яна расейскамоўная. Таму будзьце гатовыя, што вам будзе складана, але гэта потым калі-небудзь усё кампенсуецца. Вось адказ на такое галоўнае пытанне, навошта змагацца, за беларускую мову, размаўляць на ёй, калі можна ў прынцыпе ісці па хвалі, і размаўляць на расейскай, і як бы ўсё добра будзе. Галоўнае, што цябе зразумеюць. Навошта пераходзіць? Я думаю, што тут у кожнага розная матывацыя. Так? Я, напрыклад, адчуваю такую маральную адказнасць, што хто калі не я. Все-таки мы беларусы, у мяне бацькі беларускамоўныя, мы ўсе дбаем пра беларускую незалежнасць, ідэнтычнасць, і мы мусім гэтага трымацца, мусім змагацца за беларускую мову. Таму у мяне гэта такое пытанне маральнага прынцыпу. Для некаторых гэта таксама у некаторых можа быць іншая матывацыя. Зноў жа, я тут не скажу. Але я думаю, што цяпер, пасля ўсіх падзеяў мінулага года, калі пачалася наша рэвалюцыя, я думаю, што веданне мовы, яно павінна стаць нормай для кожнага беларуса, таму што гэта частка нашай ідэнтычнасці, за якую мы так цяжка змагаемся кожны дзень ад жніўня мінулага году. Скажыце, вось шмат ёсць меркаванняў пра тое, што зараз беларуская мова гэта такая мова інтэлігенцыі, моладзі, студэнцтва, андэграўнда можа нават. Што вы пра гэта думаеце? І вось на ваш погляд, як змянялася гісторыя беларускай мовы ў апошнія 10 год, напрыклад? Я думаю, што мовы стала болей, яна стала больш масавая, яна стала моднай. Асабліва гэта стала адчувальным у 2014 годзе, калі пачаліся падзеі ва ўкраіне, потым кампанія з вышымайкамі, потым беларусізацыя, якую праводзілі арт-сядзіба і многія іншыя арганізацыі. Зараз вось праз 6 гадоў, праз 7 гадоў ужо беларускамоўнымі праектамі нікога не здзівіш. Тады гэта было, беларуская мова дзесьці там гуртавалася вакол пары арганізацыяў, ЗБС, арт-сядзіба, нейкія палітычныя структуры. Зараз вельмі шмат беларускамоўных ініцыятываў, якія прынцыпова робяць усю дакументацыю і вядуць усю дзейнасць па-беларуску. Дзякуючы інтэрнэту беларускай мовы стала больш, тэлеграму, ютубу, вельмі шмат праектаў, якія прынцыпова ўжываюць беларускую мову. Мне здаецца, стала болей беларускай мовы ў студэнцтве. І тут з аднаго боку, вядома, гэта вынік працы студэнцкіх арганізацый, у тым ліку ЗБС, але з іншага боку, это таксама вынік агульнага трэнду. Таму што быць беларусам, а значыць быць беларускамоўным, любіць сваю гісторыю і мову, стала
неяк прэстыжна, папулярна. Я нават скажу, што беларуская мова ў цэлым яна пазітыўна вылучае. Яна абазначае такі знак якасці для многіх. Я ведаю, што многія людзі пантуюцца тое, што яны такія беларускамоўныя, і ў гэтым у гэтым таксама ёсць такі свой шарм. Мне падабаецца творчасць там Піліпа Беспамылковага, напрыклад, які праз такі правакацыйны праз правакацыйную творчасць, кліпы, які ён здымае для Ютубу, ён спрабуе прыцягнуць увагу да беларускай мовы як такога нейкага секс-сімвалю. Любыя спосабы добрыя. Галоўнае, каб беларуская мова перастала быць маргінальнай, каб яна перастала ўспрымацца як нешта там, як лапці дрындушкі з мінулага. Як толькі на мове загавораць усе, і старыя, і маладыя, і рэперы, і панкі, і гопнікі, тады можна будзе расслабіцца. Вось для таго, каб мова стала такой інклюзіўнай, да, напэўна, патрэбнае нейкае асяроддзе. І па большасці гэта пераклады ў тым ліку. Да. Я ведаю, што вы некаторы час перакладалі і займаліся нават агучкай фільмаў. Што вы можаце пра гэта распавесці, як гэта ўсё адбывалася? Так, гэта праўда. Першымі перакладаць фільмы на беларускую мову сталі не мы. Тады быў такі, там быў Віталь Станішэўскі, яшчэ некалькі чалавек, яны рабілі дзіцячыя мульцікі, перакладалі «Прыгажуня ў сонным лесе», «Болта», некаторыя іншыя перакладалі на беларускую мову. А потым у 2005 годзе я сабраў сваіх сяброў, і мы пачалі дубляваць на беларускую мову папулярнае кіно. Мы агучылі Шрэка 2, Шрэка 3, крымінальнае чытво, Любоў насамрэч, нешта яшчэ. Гэтыя фільмы залівалі ў інтэрнэт, там распаўсюджвалі на дысках. Гэта быў такі фурор. Пасля гэтага з'явілася ініцыятыва «Кінаконг» Андрэя Кіма, якая зараз там з Валкомам А1 паказвае гэтыя беларускамоўныя фільмы ва ўсіх кінатэатрах краіны. Але тады, 15 год таму назад, гэта было унікальна. Гэта было абсалютна нова, нечакана. Як это так, галівудскае кіно па-беларуску. Таксама была спроба кампутарныя гульні беларусізаваць. Вы памятаеце, які быў фурор, калі World of Tanks, свет танкаў, атрымаў беларускую мадыфікацыю. Нам трэба беларускую мову зрабіць нормай. Каб яна стала нормай, яна павінна быць і ў кампутарных гульнях, і ў мульціках, і ў кінематографе. Яна павінна быць на кніжных паліцах. А каб гэта было, трэба, каб людзі з розных сфераў аб'ядналіся. І дзякаваць Богу, у айцішным свеце вельмі шмат людзей, якія сімпатызуюць беларускай мове. І зараз многія з іх менавіта ініцыятары таго, каб розныя новыя аплікацыі, дадаткі для мабільных тэлефонаў, яны мелі ў тым ліку беларускамоўныя версіі. Скажыце, а вось калі займаецеся перакладамі, да, я ведаю, што таксама быў перакладзены Шрэк з вашай дапамогай. Як ўсё асяроддзе фільма там, ці мультфільма перанесці на беларускія рэаліі? Ці гэта цяжка? Былі нейкія, магчыма, цікавыя моманты ў гэтым? Мы раней калісьці былі такія так званыя гоблінаўскія пераклады у 90-е, пачатку 2000-х годах. А мы паспрабавалі не проста там пераагучыць слова ў слова на беларускую мову у Шрэку там ці ў крымінальным чытве, а дадаць беларускія рэаліі. І там кажа у крымінальным чытве: «Ну, я зараз грымну, як той засраны Чарнобыль». Ось, альбо чароўны прынц у Шрэку ляціць на мятле, захопліваць замак Шрэка і крычыць: «За новую Беларусь, трымайцеся, сябры!» Ну і гэта ўсё выглядала як нашэсце ябацек. У нас была задача такую даць людзям адчуванне, што яны не проста глядзяць фільм у беларускім дубляжы, а што яны нібыта знаходзяцца ў Беларусі. І мы там дадавалі нейкія беларускіх герояў, беларускія жарты, нейкія фразеалегізмы, метафары. Там асёл прыбягае ў пакоі да Шрэка і крычыць: «Добрай раніцы, жлобская нацыя», песню Віктара Шалкевіча. Ну і гэта вельмі класна. Таксама гэта творчасць, але гэта таксама адаптацыя. Таму што пераклад кіно гэта не абавязкова слова ў слова, гэта адаптацыя, таму што людзі ж яны хочуць не проста дакладна зразумець сэнс арыгіналу, яны хочуць адчуць. А каб адчуць, трэба ім даць нейкі больш кантэксту. А каб даць больш кантэксту, ты дабаўляеш нейкія такія фішкі, звязаныя з рэаліямі гэтых людзей, для якіх фільм прызначаны.
Вось таксама прыгадала момант, калі ў перакладзе Шрэка было пазначана, што адзін з персанажаў, асёл, калі я не памыляюся, чытаў кнігу, і гэта была гісторыя Беларусі. Вельмі цікава, мне дагэтуль запамяталася. Дзякуй вам вялікі за тое, што вы зрабілі. Я думаю, што гэта значны ўнёсак у культуру беларускую. Вось калі крыху ўспомніць момант вашага адлічэння, потым вы паехалі вучыцца за мяжу у Амерыку, як там ставіліся да вашай беларускамоўнасці, ці былі нейкія адметныя рысы ў гэтым? Ну, калі казаць пра момант адлічэння, то я вучыўся на журфаку, і я таксама там размаўляў па-беларуску, пісаў па-беларуску, не скажу, што ўсім гэта падабалася. Таму што журфак, як і любая дзяржаўная інстытуцыя, яна любіць усе гэтыя паперкі, усе паперкі па-расейску, і калі раптам нехта пачынае быць прынцыпова беларускамоўным, гэта нікому не падабаецца. Хоць яны там і сцвярджаюць, што мы такія дзвюхмоўныя, інклюзіўныя, гэта неправда. Але мы на журфаку пачалі рабіць таксама розныя ініцыятывы падтрымку беларускай мовы. Мы зрабілі дзень роднай мовы, дарэчы, дзе калі развесілі па ўсім будынку журфаку плякаты з выказваннямі настаўнікаў і студэнтаў пра беларускую мову. Ну і там было выказванне ў тым ліку Вінцента, Зміцер Папко, беларускі рэпер, які казаў, там на розных мовах пісаў, чаму беларуская мова это крута. Ягор Марціновіч, які цяпер рэдактар нашай Нівы, таксама пра беларускую мову, Ася Паплаўская і многія іншыя. Ну, але я не давучыўся на журфаку, у тым ліку за гэтую актыўнасць мяне адтуль выперлі. Ну і я паехаў у Штаты. Ну і ў Штатах, вядома, я сутыкнуўся з іншым асяроддзем. Гэта такі касмапалітычны свет, дзе людзі з розных культураў, розных народаў збіраюцца. І я таксама там беларускую гісторыю распавядаў, беларускія нейкія рэаліі. Ну, было вельмі цікава, так, таму што тое, што мы перажываем у Беларусі, для многіх людзей у свеце гэта шок. Яны не могуць зразумець, якім чынам у 21 стагоддзі у людзей могуць быць праблемы заўжывання роднай мовы альбо праблемы з навучаннем народнай мовы. Ну і я там, вядома, усім тлумачыў нашу сітуацыю і адукоўваў, прасвятляў пра беларускую рэальнасць. І цікавіліся людзі, іншыя студэнты гэтым? Вельмі цікавіліся, таму што мы для іх это такі нязведаны свет. Пра Беларусь не ведаюць нічога. Не ведаюць нават і Чарнобыля і Лукашэнку, нягледзячы на міф. Яны, можа быць, цяпер, пасля 20-го года, увесь свет ведае, і цяпер жартуюць, што калі пытаюцца, дзе знаходзіцца Расія, то найлепшы адказ, гэта там, дзе Беларусь, недалёка. Але да 20-го году пра Беларусь ведалі вельмі мала. Ну і я там вучыўся 2 гады, і трэба было неяк тлумачыць. Прыязджаў да нас ва ўніверсітэт Станіслаў Шушкевіч, напрыклад, з лекцыі. Я яго там перакладаў, і сабралася там палова факультэта. Для многіх было проста шокам. Калі Шушкевіч распавядаў, як распадаўся Савецкі Саюз, як утвараліся незалежныя дзяржавы, як яны ў Белавежскай пушчы за адну ноч прыехалі, дамовіліся і развалілі Савецкі Саюз. Ну, гэта ўсё вельмі цікава. Але найбольш цікава гэта пра тое, як потым нашыя дзяржавы афармляліся. Але найбольшым шокам для ўсіх амерыканцаў, вядома, стала, якім чынам пасля Савецкага Саюза беларусы дазволілі, што да ўлады прыйшлі такія, як Лукашенко. Ці вывучаў, магчыма, нехта з амерыканцаў беларускую мову? Вам вядома пра гэта? Ну, у Амерыцы вельмі мала факультэтаў, дзе ёсць настаўнікі, якія выкладаюць беларускую мову. Быў беларускі цэнтр у Канзасе, дзе кіравала Паўліна Сурвіла, дачка Івонкі Сурвілы, але ён нядаўна закрыўся. І, на жаль, я ведаю, што некалькі у Каліфорніі ёсць таксама некалькі такіх гарадоў, дзе шмат беларусаў жыве, і там ёсць беларускамоўныя школкі, там ці нават настаўнікі, якія прапагандуюць беларускамоўную культуру. Але ў цэлым, на жаль, нам трэба над гэтым папрацаваць. Нам трэба зрабіць так, каб у буйных універсітэтах была беларусістыка. Для гэтага ў нармальных дзяржавах ёсць міністэрствы. Напрыклад, МЗС займаецца тым, каб у універсітэце ў Гарвардзе, у Оксфордзе былі курсы беларусістыкі, беларусазнаўства. Але паколькі нашае міністэрства, яно захопленае Лукашэнкам, якому ўсё па барабану, ніхто гэтым не займаўся, то і амаль нідзе, ні ў якіх універсітэтах беларусазнаўства вывучаць немагчыма.
Вось зараз таксама рабяты з чата пытаюць, колькі зараз людзей у штабе Святланы Ціханаўскай размаўляе па-беларуску. Ну, цікавіць вось такое пытанне. Ой, ну шмат размаўляюць. Ну, сёння, напрыклад, дзень роднай мовы, і мы дамовіліся, што ўсе сёння размаўляюць па-беларуску. Ну, у нас заўжды пастаянна размаўляюць па-беларуску Александр Дабравольскі, Валер Кавалеўскі, валянтэры і таксама беларускамоўныя, якія знаходзяцца ў офісе. Я проста не магу ўсіх называць, таму што не ўсе публічныя асобы. Але, ну, можа быць, не большыня, але адсоткаў 20-30 размаўляюць заўжды па-беларуску. Але, напрыклад, ну, я там заўжды праводжу нарады на беларускай мове. Мы недавно абмяркоўвалі, што у нас мала контенту на беларускай мове. Нам, напрыклад, не хапае валянтэраў, хто бы мог перакладаць усе тэксты, матэрыялы, інтэрв'ю на беларускую мову. Таму, калі нехта жадае дапамагчы, звяртайцеся, работа знойдзецца. Я думаю, што мы, вядома, не дапрацоўваем у гэтым кірунку, тому што асноўная мова расійская, так павялося, але мы дамовіліся, што ўсё ў ідэале павінна перакладацца на беларуску. Вось калі ўсё ж такі здарыцца наша новая Беларусь будучыні, якой будзе беларуская мова ў ёй, якое будзе яе месца, як вы гэта бачыце? Не, ну вельмі важна забяспечыць, каб беларуская мова была дзяржаўная. Пры гэтым без ніякага абмежавання для выкарыстання расійскай мовы. Усе, хто жадаюць выкарыстоўваць расійскую, маюць на гэта права, але ўсё-такі дзяржаўная мова ў нас адна. Беларуская, мы павінны з гэтым лічыцца, мы павінны яе шанаваць, мы павінны яе бараніць. Гэта наш скарб, гэта частка нашай ідэнтычнасці, гэта тое, што робіць нас народам. Я думаю, што без ніякага прымусу паступова, можа быць, за адно пакаленне школьнай адукацыі, это 11 гадоў школы, беларуская мова вернецца у грамадскі ўжытак, стане мовай большасці, без ніякага прымусу, без ніякіх дадатковых там захадаў і законаў. Яна вернецца і ў медыі. Магчыма, трэба, каб улады гаварылі па-беларуску. У цяперашніх уладаў да беларускай мовы ніякай цікавасці няма. У цяперашніх уладаў, якія ўтрымліваюць уладу незаконна, няма. Але ж мы ведаем, што лукашэнкаўцам засталося недоўга. А тым, хто прыйдзе пасля, ім належыць менавіта вось гэтая місія па адбудове беларускай дзяржавы, у тым ліку па вяртанні беларускай мовы ў грамадскі ўжытак. Я спадзяюся, што ўсё ж такі гэта атрымаецца, і мы сапраўды пачуем нашу родную мову ў метро, пачуем яе на вуліцах, у крамах. Дзякуем вялікі, Франак, што былі гэты час з намі. Вельмі цікава было паслухаць, і дзякую вам яшчэ раз за тую працу, якую вы робіце па аднаўленню нашай культуры. Дзякуй, добрага вечара вам. Дзякуй вам, усяго добрага. Я нагадаю нашим гледачам, што зараз ідзе стрым з адзіночання беларускіх студэнтаў і студэнцкай ініцыятыўнай групы, прыўрочаны да Дня роднай мовы. Сёння мы абмяркоўваем тое, як можна перайсці на беларускую мову і пры гэтым не шмат страдаць. Дзякую вялікі яшчэ раз на Франаку, які мінулыя 30 хвілін дзеліўся з намі сваёй гісторыяй. Зараз з намі на сувязі блогер, вядомы беларускамоўны чалавек у Мінску. Гэта Алесь Мінаў, малады настаўнік беларускай мовы і грамадскі актывіст, і проста цудоўны, файны чалавек. Алесь, скажыце, ці вы нас зараз чуеце, бачыце? Так, вас чую, бачу. Вы мяне чуеце? Так, але мы вас не бачым, но чуем. Так, зараз спрабуем. Вось, бачыце? Да, зараз бачу. Дзякую вам вялікі, што падлучыліся да нас сёння. Так, усё добра, вас чуваць, відаць, тады можам пачынаць нарэшце. Я б спачатку хацела вас распытаць пра тое, як здарыўся ваш шлях да роднай мовы, з чаго ўсё пачалося. Магчыма, вы можаце прыгадаць гэты момант. Ой, ну так, атрымліваецца сапраўды цікавая гісторыя, бо я нарадзіўся у звычайнай менскай сям'і, і, вядома ж, все рускамоўныя. І нават было такое, што у 5-6 класе дзесьці в школе пытаўся у настаўніцы беларускай мовы, а навошта нам мову вучыць? Давайце гэты час вытрацім нешта больш карыснае, там матэматыку ці іншую мову, там нямецкую, каб была карыснейкая. Вось. Беларуская літаратура мяне не надта цікавіла, хаця у мяне ў сям'і такое спакойнае стаўленне было, не тое, каб вельмі там любілі, шанавалі, але збольшага пазітыўнае, не больш.
І дзесьці уже бліжэй да старэйшых класаў, гэта 9 класа была, я пачаў цікавіцца менавіта не мовай у першую чаргу, а нашай гісторыяй, беларушчынай. Я заўсёды разумеў, што робіцца ў краіне, але той узрост, калі найбольш гэта пачынае неяк турбаваць. І менавіта вось праз гэтае ўсё я пачаў прыходзіць да беларускай мовы, таму што, напрыклад, мы ўсе ведаем, што ўжо большасць людзей ванітуе ад гэтай другой сусветнай вайны, тым больш якая яшчэ называюць там Вялікая Отечественная. Ёсць жа слаўныя там старонкі ў нашай мінуўшыні, як слуцкі збройны чын, як бітва пад Воршай і так далей. І калі ты хочаш пра гэта пачытаць, пра гэта дазнацца, нешта паглядзець, то безумоўна гэта на беларускай мове. Калі ты пачынаеш глядзець на нейкія рэчы, якія з'яўляюцца нашым нацыянальным гонарам, тое, што можна вось так з гонарам назваць, так, гэта наша беларушчына, гэта нашыя вядомыя людзі, гэта нашыя там падзеі нейкія вядомыя, ўсё гэта па-беларуску. Вось так патроху я прыйшоў да высновы, што беларуская мова гэта рэальна вельмі крута і трэба неяк далучацца. І вось 9 класа, дзесьці бліжэй да яе канца, я вырашыў в пэўны момант, я не памятаю, нейкая імпрэза была в парку Горкава, звычайная імпрэза там каля дзяржаўная, але там нейкая жанчына выйшла, выступала па-беларуску. Я такі пачуў і мяне нешта стукнула, вось я буду размаўляць па-беларуску. Хаця гэта нельга было назваць беларускай мовай ні ў якім выпадку. Это нешта жудаснае, нават не трасянка. Я ўвогуле дзіўлюся, як я тады размаўляў, бо я слаба ведаў мову, мала словаў ведаў і так далей. Але была моцная падтрымка ад сяброў. Некаторыя проста здзіўляліся, чаму навошта, некаторыя казалі: ой, класна, вось малайчына. Таксама ў школе шмат з настаўнікаў, хто мяне падтрымліваў, асабліва настаўнік гісторыі, вядома, рускай мовы, беларускай мовы. Вось. І я памятаю тое адчуванне, калі вось звычайна ў такім узросце падлеткавым не хочацца засынаць, там шмат думак, усього астатняга. Я клаўся ў ложак і думаў, вось бы хутчэй заснуць, прачнуцца, настане новы дзень, і я пойду там буду па-беларуску размаўляць. Вось так гэта было, і з того моманту я пачаў размаўляць выключна па-беларуску і неяк сваю мову удасканальваць. Я хадзіў на мовы на нова, курсы вядомыя, чытаў, глядзеў і так далей. І з часам прыйшло вось уменне размаўляць, можа, не на чыстай літаратурнай мове, да і навошта гэта ў паўсядзённым жыцці. Пачаў размаўляць па-беларуску на такім узроўні, што мяне ён задавальняе. І вось такім чынам гэта адбылося. Скажыце, а вось асяроддзе ж, яно па Беларусі па большасці рускамоўнае. Як вы пераадольвалі гэта, як змагаліся з гэтым, магчыма? Вось гэта цікавае пытанне, бо спачатку для мяне, наадварот, гэта было як такі шок, што вось ўсё па-расейску, я гэта не вельмі ўспрымаю, я сам па-беларуску размаўляю, шукаю словы, перакладчык заўсёды, там слоўнік, тыскарнік і так далей. Але вось потым ужо гэта прыйшло, што сапраўды цяжка, калі ўсё вакол па-расейску, у галаве словы гэтыя блытаюцца. Я пачаў заўважаць, што я часам выкарыстоўваю словы там набліжаныя да расейскай мовы ці словы папрасцей, вядома, хочучы таго, каб людзі зразумелі, каб не было такіх перапытанняў, чагосьці яшчэ. Таму гэта вельмі цяжка. Потым з паперамі цяжка. Я ў школе працую, я выкладаю беларускую мову, літаратуру, але все астатнія паперы па-расейску, і мы абавязаны іх па-расейску запаўняць, а праваць я не ведаю, ці я напишу там без памылак па-расейску, я не вучыўся там в універсітэце пісаць і так далей, я забыў ужо, як там, тое ці іншае слово пісаць. Там у банку ўсе паперы па-расейску, калі ты просіш у іх па-беларуску, яны кажуць, вось вы там першы, хто звяртаецца, мы там абавязкова вырашым, але ніхто ніколі гэтага не вырашае. Таму гэта сапраўды цяжкае пытанне, і гэта нават па сённяшнім, так бы мовіць, заканадаўстве яно павінна быць іначай. Але, на жаль, мы маем тое, што маем. Так, гэта нагадвае нават нейкую дыскрымінацыю беларускамоўных людзей у грамадстве. Ці вы з гэтым сутыкаліся недзе яшчэ, акром вось запаўнення паперак? Наконт дыскрымінацыі не ведаю, можа, вось такі чалавек, што я ўсё ўспрымаю неяк вось проста, лёгка, і вось нешта негатыўнае я імкнуся як бы найхутчэй там выкінуць з галавы. Таму вось канкрэтна выпадкаў, напэўна, і не прыгадаю, але каб можна было назваць сапраўды вось
мяне закранула, але звычайна нейкія няемкія сітуацыі, нейкія турботы, перашкоды, яны амаль што кожны дзень. Там мінімальна, што ў краме цябе не разумеюць, ці ў кавярні нейкай даюць не тое, ці перапытваюць 100 разоў, вось так. Але тут варта зазначыць, што апошнім часам, заўсёды так было, але апошнім часам проста значна болей стаўленне да беларускай мовы вось максімальна пазітыўнае. І сярод проста людзей, і сярод тым больш знаёмых маіх, то бок большасць людзей гэта вельмі падтрымлівае, вельмі часта гучаць словы падзякі, падтрымкі і так далей. Хаця мне здаецца, лепей казаць не словы падзякі, а спрабаваць там пару слоў хаця б звязаць па-беларуску для чалавека. Гэта цудоўна. Я спадзяюся, пасля гэтага стрыму нарэшце будзе крыху больш людзей намагацца размаўляць на роднай мове альбо і чыстай роднай мове размаўляць. Скажыце, вось вы зараз працуеце выкладчыкам, настаўнікам, так? Якое стаўленне вучняў вашых, там, некаторых класаў да таго, што вы беларускамоўны, да таго, што трэба вучыць яе? Што кажуць дзеці? Глядзіце, я яшчэ да таго і класны кіраўнік, то бок я класнае кіраўніцтва, все дадатковыя імпрэзы і так далей веду па-беларуску з дзецьмі. Спачатку былі ў іх нейкія такія вялізныя вочы, пытанні, а як мы не зразумеем. Цяпер вельмі шмат з іх, гэта 5 клас, намагаюцца са мною па-беларуску размаўляць там на перапынках, па нейкіх пытаннях у класе, так далей. Стаўленне ў цэлым у дзяцей, я не скажу, што ў іх ёсць вялізная ахвота такая вось, што ў іх там гараць вочы і жаданне вывучаць менавіта беларускую мову, але вось яны усведамляюць, што беларуская мова гэта добра. 5 клас, на маю думку, гэта ўсё ідзе ў першую чаргу з сям'і. І тут я неяк для сябе аналізаваў, чаму бацькі кажуць сваім дзецям, што вось беларуская мова добра і так далей. Бо заўсёды так было, што мова гэта сродак выказаць не толькі нешта перадаць, а менавіта выказаць сваю пазіцыю, тым больш у нашым становішчы. І калі бацькі хочуць неяк заахвоціць сваіх дзяцей у сённяшнія падзеі, то дзяцей же не будзеш цягваць нешта больш сур'ёзнае. А што зрабіць? А вось мова. Таму сказаць дзіцёнку, што гэта наша родная мова, што гэта добра і так далей. Мне здаецца, вось гэта і адчуваецца ў дзецях зараз. А ўсведамленне такое больш глыбокае, мне здаецца, оно прыйдзе, безумоўна прыйдзе. А пра тое, вось як увогуле людзі прыходзяць да беларускай мовы, мне здаецца вельмі недарэчнымі тыя вось словы, маўляў, там мова прыгожая, спявучая і так далей, матчына, бо пра любую мову можна так сказаць. Нехта там ташчыцца проста ад марнаваных гуркоў, некага ванітуе. Так, з мовамі тое самае, таму мне здаецца, гэта недарэчна казаць. А чаму тады? Што родная мова, а адкуль яна родная? Яны выхоўваліся па-расейску і так далей. Гэтай роднасці таксама не адчуваецца вось неяк фізічна. Мне здаецца, в першую чаргу гэта той комплекс ідэй, які нясе наша мова. Па-першае, вось як я ўжо казаў, калі мы нешта шукаем такое сапраўды беларускае, яно будзе па-беларуску, яно будзе на нашай мове. Ввогуле, калі мы пачынаем слухаць беларускія песні, у нас велізарная колькасць шыкоўных песняў і абсалютная проста амаль што ўсе яны гэта песні, якія кажуць пра нашу волю, пра змаганне беларусаў в розныя часы, але все мы разумеем, да чаго гэта вядзе. І то бок сама належнасць да мовы заахвочвае чалавека да нейкіх грамадзянскіх думак, разважанняў. І наадварот, то бок калі чалавек хоча выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю, можа зараз гэта троху прасцей стала в пэўных сітуацыях, прасцей менавіта штосьці зрабіць, мы не кажам пра наступствы, то раней ввогуле гэтай магчымасці не было там 2 разы на год кудысьці выйсці. А вось канкрэтна мова, гэта быў той шлях, які чалавек мог выбраць для сябе, каб паказаць, вось беларуская мова, і вы самі ўсё разумееце надалей. Вот наколькі я памятаю школьную праграму, калі я яшчэ вучылася, там беларуская літаратура была пабудавана на нейкіх творах пра вайну, пра вёску, і гэта такі таксама стэрэатып, што па большасці наша культура з гэтага і складаецца. Што вы пра гэта думаеце, як, магчыма, можаце паспрачацца з гэтым? Тут паспрачацца немагчыма. Это сапраўды так. Наступ на мову ідзе яшчэ з савецкага часу, хаця мне здаецца, вось з сярэдзіны 90-х гадоў гэты наступ
можа не больш жорсткі, але больш плённы, на жаль, в пэўных галінах. В савецкі час была такая установка, што вось вам нацыянальныя мовы, нацыянальная культура, але яны вось такой рэзервацыі, яны павінны выкарыстоўвацца там, дзе гэта дазволена, і не болей. То бок тэатр, пэўная літаратура, і тое не ўся. Вядома, што замежную літаратуру, клясіку замежную не перакладалі на нацыянальныя мовы, толькі на расейскую, і было забаронена на іншыя мовы перакладаць. І вось вам рэзервацыя. І калі вы выходзіце з тэатру, нават калі вы актор ці нехта, вы маеце размаўляць на расейскай мове, іначай там на вас мінімум дзіўна паглядзяць, ну а максімум в тыя часы магло быць што заўгодна. І зараз імкнуцца зрабіць тое самае, то бок вось вам беларускі тэатр, дзе мы прыйшлі, паглядзелі па-беларуску, вось вам там, у нас жа нават няма там тэлеканала, які б на беларускай мове цалкам быў, няма у нас установы адукацыі вышэйшай ніводнай. То бок вось намінальна мова існуе, і мы яе далей не выпусцім, як вось нейкія, бываюць такія кветкі, якія растуць прыгожа, але вельмі добра яны распаўсюджваюцца, і адразу выходзяць за межы гэтай грады, вырываюць, каб толькі там. Вось імкнуцца зрабіць тое самае, і праграма так пабудавана. Ёсць добрыя творы ў праграме, але карэктуюць, і кожны год, кожны гэта выпраўленне праграмы, гэта нейкі жах. Выкінулі Кастуся Каліноўскага, скарачаюць Быкава, скарачаюць Барадуліна, выкідаюць і ўстаўляюць нешта, вось як у Баколаса новую зямлю цяпер больш праходзіць цалкам, хаця, ну, гэта цікавы твор, глыбокі, але не для таго ўзросту. Ёсць творы, якія значна больш могуць заахвоціць. Ёсць велізарная колькасць вершаў розных перыядаў, якія такія свецкія вершы, якія паказваюць там гарадское жыццё, якія паказваюць, ну, так бы мовіць, багему, так, што можа быць цікава. А не ў школьнай праграме гэта партызаншчына, прычым аднабокая, вось такая савецкая партызаншчына, гэта калгасы, гэта сацыялізм і так далей. Таму гэты наступ на беларускую мову, па сутнасці, гэта яе знішчэнне паступовае, накіраванае, яно пра школьную праграму таксама працягваецца, і проста трэба разумець, у якой краіне мы жывем і якія ставяцца мэты. Таму, ну, настаўнікі не могуць нейкім чынам цалкам з гэтага выйсці, бо гэта всё сістэма. Але можна неяк спрабаваць паказаць з іншага боку твор, спрабаваць даць нешта дадаткова, і звычайна дзеці гэта адразу вельмі спрымаюць пазітыўна і пачынаюць сапраўды любіць нават вось гэтае тое, што мы маем. Вось чалавек, які ніколі не вучыў там беларускую мову нават у школе, калі гэта было абавязкова, які ніколі не сутыкаўся з нейкай беларускамоўнай культурай, з чаго яму трэба пачаць? Магчыма, вы можаце нешта параіць? Пачаць з любові да Беларусі, в першую чаргу, з спрыняцця Беларусі як ці чагосьці роднага, а калі чалавек прыехаў з іншай краіны, проста спрымаць Беларусь як тую краіну, якую ты хочаш там любіць, пазнаваць і так далей. І тады, безумоўна, гэта ўсё будзе паступова. У мяне ёсць добры прыклад. Мы вучыліся в універсітэце, у нас была на паралелі дзяўчына з Бранску, з Расіі, яна прыехала ў Беларусь, у выніку цяпер яна можа па-беларуску размаўляць, ну, можа не ў вельмі добрай ступені, але прыстойна размаўляць па-беларуску, яна ўсё па-беларуску разумее, і палепей, чым шмат якія беларусы, якія тут нарадзіліся і жылі. Таму тут галоўнае жаданне. Вось, можа, ёсць нейкія творы, якія асабліва будзе цікава пачытаць, калі толькі пачынаеш вывучаць мову? Ну, разумееце, творы гэта на аматара. Ну, мяне, напрыклад, заўсёды вельмі ўзбуджаюць і цікавяць творы, ну, напрыклад, грамадзянская лірыка, там, Нел Гілевіч, Владзімір Някляеў і так далей. Камусьці Владзімір Караткевіч падабаецца. Ну, безумоўна, мне здаецца, Караткевіч, ну, в першую чаргу, там, дзікае паляванне, ну, каму яно не зойдзе. Нават калі чалавеку цяжка па-беларуску чытаць, то сам твор яго прымусіць сябе прачытаць, знайсці в перакладчыку, ў слоўніку гэтыя словы, запомніць іх і так далей. І мне здаецца вельмі важна тое, што зараз з'яўляецца там, напрыклад, на тым жа Ютубе велізарная колькасць і тэатральных пастановак, і чытанняў і так далей, і гэта значна прасцей ва ўспрыманні і таксама дапамагае мову зразумець. Таму, ну, шукаць в інтэрнэце вельмі шмат чаго, фільмы перакладзеныя і так далей. Мы, магчыма, зараз тады парухаемся да пытанняў, якія задаюць вам у каментарах у чаце на Ютубе. І вось пытае чалавек, ці змянілася стаўленне дзяцей у школе да беларускай мове. Я так разумею, здесь ідзе гаворка пра ўжо паслявыбарчы перыяд, і, магчыма, нешта змянілася, як вы заўважылі?
Ну, вось як я і казаў, што тое, што ідзе з сям'і, мне здаецца, гэта з гэтым, безумоўна, звязана. Я, на жаль, працую, ну, не на жаль, а так атрымліваецца, я працую ў 5-6 класах, то цяжка сказаць, гэта такі ўзрост, што дзяцей троху іншае цікавіць, і гэта і правільна, павінна быць дзяцінства. Так, і добра, што іх гэта вось настолькі не ўцягнула, але, ну, як я разумею, то так, шмат дзяцей там яны малююць нешта чырвона-белае, яны гэта вось атаясамліваюць мову і Беларусь тую, якую яны ведаюць там з сям'і, якую яны любяць і паважаюць. Яшчэ ёсць такія невялічкія пытанні ў чаце, крыху нагадваюць бліц. Я вас рыхтую, так, карацей, Северынец ці Статкевіч? Статкевіч. Пазняк ці Трамп? Цяжка, Пазняк все ж, ну, наш. Скажыце, а як увогуле вы лічыце пераплетаецца, вось гэта перакрыжоўваецца гэтае палітычнае жыццё беларускай мовы і культурнае? Ці яно аднолькавае, ці як яно адрозніваецца? Ну, разумееце, вся наша культура, як я яе бачу, яна нацыянальна-вызваленчая ад самага свайго пачатку і да сённяшняга моманту. І, пэўна, яна такой будзе заставацца нават пасля змянення пэўных сітуацый. І гэта не кепска, гэта добра. Мы маем шмат прыкладаў там суседніх краінаў і так далей. Безумоўна, мова, яна не павінна быць асобна. Бываюць такія меркаванні, што, маўляў, вось не трэба звязваць мову з палітыкай, вось дрэнныя там палітыкі, якія мову выкарыстоўваюць у сваіх інтарэсах і так далей. Я перакананы, што мова – гэта частка ўсяго таго, з чым вядзецца барацьба гэтым рэжымам, і, безумоўна, мова павінна сябе бараніць і павінна быць зброяй людзей, якія змагаюцца за Беларусь. І калі казаць, што вось калі мы беларускую мову будзем звязваць там з пратэстамі, з чырвона-белым сцягам і так далей, то там на яе можа быць ціск. Ну, ввогуле, я лічу, што самым лепшым штуршком для нашай мовы на сённяшні момант можа быць афіцыйная забарона. Мне так здаецца, і гэта будзе вельмі такі прыклад добры, але, безумоўна, мы ведаем, што палітыка наша вядзецца на беларускай мове. Любы прыстойны палітык размаўляе па-беларуску, і гэта ўжо не нешта, чаму мы дзівімся, а гэта здзейсны факт. Таму, на жаль, вось апошні год, 20-й, он паказаў, што некаторыя палітыкі ці баяліся, ці не прыйшлі да беларускай мовы. Мне здаецца, гэта іх велізарны мінус. Тое, што калі думкі, што людзі, маўляў, не спрымуць, то не, людзі ўспрымаюць палітыку як на беларускай мове, яны не заўважаюць, на якой яна мове. Яны ўспрымаюць словы, яны ўспрымаюць вось нейкае іншае меркаванне. Таму мяне дзівіць, што па сённяшні дзень некаторыя нашы цяперашнія новыя палітыкі, мякка кажучы, мала ўдзяляюць увагі пытанню мовы, і мне здаецца, гэта важна. Гэта важна, бо ідзе гэтая барацьба, і вось зараз фронт так склаўся, што у нас ёсць пэўныя дасягненні і заваяванні, там, беларускамоўная палітыка. Вось вельмі добры быў прыклад, я чытаў сёння пост Любові Лунёвай, журналісткі Белсату, у Фейсбуку. Она пісала пра тое, што у турме она разглядала надпісы ў камеры на сутках, і велізарная колькасць надпісаў, амаль што ўсе па-беларуску зроблены. Мы ж разумеем, што большасць людзей гэта рускамоўныя людзі, але пішуць гэтыя надпісы в турме пад пагрозай, там, што іх саб'юць ці ў карцер пасадзяць, напішуць па-беларуску. Значыць, нешта адклалося ў галаве. Вось колькі было гэтых песняў новых в апошні час запісана, там «Мы не быдла, стады і трусы», нешта такое па-расейску, так? Эти сцены рухнуць па-расейску з'явілася, але ўсё роўна ў большасці спяваюцца песні па-беларуску, якія былі заўсёды. То бок, мне здаецца, наш народ, Беларусь, значна бліжэй да беларускай мовы, чым гэта здаецца, і проста трэба быць значна больш смелейшымі і не баяцца таго, што нехта не ўспрыме. Я ўпэўнены, што нашы людзі гатовыя ўспрымаць мову, і мова мае быць галоўнай зброяй. Дзякую вам вялікі. Такая прамова зараз атрымалася. Мне нават часам дрыжыкі ішлі. У чаце, вось, дарэчы, таксама дзякуюць вам, кажуць, што шмат хто перайшоў на мову, менавіта дзякуючы вам, таму што вы робіце. Яшчэ раз дзякуй. Вось. І яшчэ одно пытанне, якое я зараз бачу, гэта просяць распавесці пра ўражанне галадоўкі пад Валадаркай. Што вы пра гэта памятаеце, ці не было вам страшна, і чаму вы там былі?
Галадоўка пад валадаркай, так, вось зараз так дзіўна гучыць, увогуле дзіўна ўзгадваць, бо здаецца, ў сённяшні дзень гэта ўвогуле нерэальна, ты нават не падыдзеш да туда. А тады нам удалося 10 сотняў прабыць пад валадаркай. Мы падтрымлівалі ўвогуле сам месседж свабоды палітвязням, і там справа нават не ў асобах, бо зразумела, кожны чалавек, які трапляе зараз за краты, тым больш па крымінальных артыкулах, ён робіцца адным цэлым з усімі тымі, хто зараз знаходзіцца ў зняволенні. Гэта адна, так бы мовіць, сям'я, гэта цэлая грамада, якая і выйдзе адтуль, спадзяемся, ў бліжэйшы час всі разам, і не трэба там ось мы за того ці за того будзем пісаць лісты, адным іншым не будзем, гэта ўсё дзіўна гучыць, бо всі гэтыя людзі разам, як бы мы да кагосьці з іх не ставіліся. І тады мы сапраўды падтрымлівалі волю, якая свайго маладога чалавека выйшла галадаваць пад валадарку, дзе ён знаходзіўся тады, і гэта быў вельмі смелы ўчынак, бо дзяўчына, якая не з Менску, а з Гародні, прыехала ў невядомы горад, нічога тут не ведае, і маці. Яны разам, і вось проста яны не ведалі, іх забяруць, іх не забяруць, што з імі будзе. Яны селі, паставілі фотаздымак і сказалі, мы патрабуем свабоды. І, безумоўна, немагчыма было не прыйсці, не падтрымаць. Мы прыйшлі туды увечары, і у мяне было такое адчуванне, што вось зараз цямнее, наедуць бусы, нас забяруць іх, і ўсё. Але я разумеў, што трэба прыйсці, іначай я пра гэта пачуў, я не мог ужо не ўдзельнічаць у гэтым. І атрымалася, што 10 дзён мы там прыбылі. Я ўбачыў проста неверагодную падтрымку людзей. Прыходзілі кожныя там некалькі хвілін людзі, нават вначы прыносілі ежу, бо не ўсе галадалі, некаторыя проста падтрымлівалі, прыносілі нейкія рэчы цёплыя і так далей. Калі адключылі там святло, бо всялякія там падлянкі рабілі, фарбавалі лавы, выключалі святло, там асфальт мянялі і так далей. І вось выключылі святло, мы напісалі, дзесьці напісалі ў сацыяльных сетках пра гэта. Літаральна праз 10 хвілін пад'ехалі людзі, прывезлі ліхтарыкі, яшчэ нешта. Таму гэта была такая вось дэманстрацыя таго, якія могуць быць беларусы. Бо гэта было да выбараў, мы яшчэ не бачылі такога, і для мяне гэта былі вельмі прыемныя ўражанні. Тое, што плёну гэта не прынесла, я не згодны, бо сапраўды гэта быў той учынак, калі мы паказалі, што так можна, так трэба рабіць, і гэта добрая справа. Потым мы ведаем, калі там 9-10 жніўня пад Акрэсціна ўжо не дзесяткі, а сотні людзей, валантэраў, сваякоў, яны стаялі, чакалі сваіх сваякоў, таксама казалі пра ўсё, што адбываецца там. Таму гэта вельмі важна, і заўсёды вельмі важна падтрымліваць людзей, якія зараз за кратамі, бо адзіная іх надзея, адзіная прычына гэтых усмешак, калі ім даюць выракі там у вялікую колькасць гадоў і месяцаў, гэта іх вера ў тое, што мы не здадзімся, мы не спужаемся, а фактычна будзем іх вызваляць, што мы робім. Я спадзяюся, што так і атрымаецца, і нарэшце ўсе палізняволеныя выйдуць на волю і будуць размаўляць на беларускай мове калі-небудзь. Скажыце, вось калі крыху пазітыўнае русла пераводзіць нашу размову, магчыма, вы можаце прыпамятаць нейкія цікавыя ці смешныя выпадкі, якія з вамі здараліся, вось дзякуючы таму, што вы беларускамоўны. Смешныя выпадкі... Кожны дзень нешта смешнае бывае, дзякуй Богу. Пакуль яшчэ можам смяяцца, хаця ўсё цяжэй і цяжэй усмяхацца в такіх умовах. Калісьці на камароўцы браў шаурму сабе, і гэты мужчына, які робіць, я не ведаю нацыянальнасць, ён, вядома, не беларус быў, кажа жанчыне, якая з ім працуе: «Ой, як прыгожа гучыць гэтая украінская мова, адкуль гэтыя ж людзі прыехалі?» Вось такое было. Былі пэўныя непаразуменні, калі не так людзі разумеюць, в пазітыўным рэчышчы, так. Канкрэтна вось цяжка згадаць, бо для мяне гэта штодзённасць, і неяк так увагу асабліва і не звяртаю. Вось. Скажыце, вось як вы бачыце будучыню беларускай мовы ў Беларусі? Што гэта такое будзе?
Што гэта такое? Ну, я бачу, па-першае, тое, што беларуская мова, як мы гэта бачым тэндэнцыю, я спадзяюся, яна працягнецца, будзе займаць усё большае месца у зараз такім падпольным жыцці, бо нават калі мы бачым сцягі раёнаў, так, і вялізная іх колькасць зроблена па-беларуску. Хаця мы разумеем, што па-беларуску размаўляе значна менш людзей, чым гэтых сцягоў, прапарцыянальна. І я спадзяюся, у саміх зменах, якія адбудуцца, беларуская мова будзе адыгрываць першую ці прынамсі не апошнюю ролю. І безумоўна, гэта адзіная дзяржаўная мова. Безумоўна, адукацыя беларуская мае быць на беларускай мове. Войска, уся палітыка беларуская мае быць на беларускай мове. Парламент мае працаваць толькі па-беларуску. Дзяржаўнае тэлебачанне, то бок всі дзяржаўныя каналы, я лічу, маюць быць па-беларуску. Калі нейкая група людзей хоча сабе мець расейскамоўнае тэлебачанне, калі ласка, ёсць там прыватная сфера і так далей. Дзяржава называецца Беларусь, мова дзяржаўная беларуская, і гэта мае быць па-беларуску в першую чаргу. Але я спадзяюся, што зараз яно гучыць так даволі радыкальна, можна сказаць, але я ўсё ж таки веру в тое, што людзі ўжо гатовыя гэта ўспрыняць, і калі мы ўбачым, што з боку дзяржавы пойдзе гэты месседж, што людзі в першую чаргу падтрымаць, як, напрыклад, як нам вешаюць на вушы, што в 90-х всіх прамушалі, ўсе былі незадаволены, але ёсць людзі, актывісты, якія займаліся архівамі, яны знаходзілі дзесяткі тысяч пісьмаў, лістоў гэтых, бо тады пасля савецкага перыяду яшчэ была звычка пісаць шмат лістоў, там в дзяржаўныя органы і так далей, газеты, просто неверагодная колькасць лістоў падтрымкі. Мы бачылі, колькі всяго перакладалася на беларускую мову па ўласнай ініцыятыве. У нас на філфаку выкладчык распавядаў, што ён хадзіў в гарвыканкам весці курсы беларускай мовы, дзе вось гэтыя савецкія цётачкі з начосамі хадзілі са сшытачкамі, сядалі і вывучалі беларускую мову. І нічога ніхто не казаў, што нам гэта не падабаецца. А тое, што прыцісканне нейкай расійскай мовы, яго наўпрост не можа быць. Расійская мова існуе, і калі мы будуем дэмакратычную Беларусь, то ніякага гвалту не можа быць. Дзяржаўная мова беларуская, вы працуеце, вы маеце яе ведаць, а ў сваім прыватным жыцці вы можете размаўляць хоць па-кітайску, хоць па-арабску, неважна. Таму расійская мова, безумоўна, будзе жыць, і як я сваім дзецям казаў на класнай гадзіне, што расійская мова – гэта вялікі плюс для нас, калі яна для нас другая, калі мы шануем сваё, і можам па-расейску паразмаўляць з іншымі людзьмі, можам там Пушкіна прачытаць в арыгінале і так далей. Але калі расійская мова робіцца для нас асноўнай, то атрымліваецца, мы губляем нейкі свой стрыжань, і а хто мы такі тады, калі ў нас няма ні мовы, нічога. Я спадзяюся, што ўсё ж такі сапраўды настане гэтае адраджэнне, і вось напрыканцы таксама рабяты з чата пытаюць, ці ёсць у вас улюбленае беларускае слово. Улюбленное белорусское слово? Можно сказать, что кожное белорусское слово мое улюбленное, конечно. Зараз приходит на думку гамон, на жаль. Спадзяюся, густы зменяцца. Знаеце, мяне вось я казаў пра свае густы ў паэзіі, што я люблю грамадзянскую лірыку, і калі троху глыбей, менавіта такую вось упаднічаскую, што вось ўсё кепска і так далей, трэба весці барацьбу. Вядома, якая у нас грамадзянская лірыка, яна цудоўная. І дзесьці ў сярэдзіне жніўня я так падумаў для сябе, вось цікава, усе мае улюбёныя вершы, якія заўсёды любіў, перачытваў, сталі неактуальнымі, яны больш актуальнымі не будуць, і як гэта цікава, так, змена, але, на жаль, гэтага не адбылося, таму пачакаем яшчэ, паглядзім. Неяк, канешне, сумна атрымалася, але сапраўды спадзяюся, што ўсё ж такі ўсё зменіцца, і беларуская мова зноў не будзе больш у заняпадзе. Дзякуй вам вялікі за тое, што пагадзіліся з намі сёння паразмаўляць, дзякуй, што так цікава ўсё распавялі, і жыве Беларусь, дзякуй вам яшчэ раз вялікі. Жыве Беларусь, са святам всіх, дзякуй. Дзякуй. А я нагадаю нашым шаноўным гледачам аб тым, што зараз ідзе адмысловы стрым з адзіночання беларускіх студэнтаў у студэнцкай ініцыятыўнай групы, прыўрочаны да Дня роднай мовы, які сёння адзначаецца. І з намі на сувязі ўжо трэцяя за сёння госця, гэта Дар'я Рублеўская. Дар'я, калі ласка, пакажысь нам, ці ты нас чуеш, бачыш? Прывітанне, шчыра рада ўсіх бачыць.
Вітаю, мы таксама цябе вельмі рады бачыць і чуць. Я прадстаўлю Дашу. Даша гэта праваабаронца, была студэнтка Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта, кам'юніці каардынатарка з'ядношання беларускіх студэнтаў. Проста файная дзяўчына, актывістка і вельмі цікавы чалавек. Дзякуй, Даша, яшчэ раз, што сёння пагадзілася з намі паразмаўляць. І наперадзе я б хацела ў цябе спытаць, як пачаўся твой уласны шлях да беларускай мовы і культуры, калі ты вырашыла перайсці цалкам на гэтую мову? Ох, у мяне агулам было вельмі дзіўна. Я вучылася, нягледзячы на тое, што вучылася ў беларускамоўнай школе, у мяне было такое стаўленне, што беларуская мова, мне гэта не падабаецца, я не буду размаўляць на беларускай мове. Я прынцыпова не размаўляла па-беларуску ў школе, адказвала па-руску, перакладала ўсё, што магчыма на рускую мову, таму што гэта было звязана з тым, як настаўнікі і настаўніцы неслі гэтую мову, як яны яе ўжывалі, як яны выкарыстоўвалі яе там паўсядзённым жыцці ці не выкарыстоўвалі. Я бачыла, што гэта мова нават ад іх шла як нейкая мёртвая, як такое штосьці завучанае, і што сэнсавалася, як вось верна казаў Алесь, альбо партызаншчынай, альбо вёскай, альбо там вайной. Таму у мяне было такое вельмі негатыўнае стаўленне такое, і я вельмі проста адмаўлялася ад гэтай мовы, але потым я пачала вучыцца ў мінскім дзяржаўным абласным ліцэі у класе грамадазнаўства, гісторыі грамадазнаўства. І ў момант, калі з намі пачалі размаўляць як з дарослымі людзьмі, калі мы пачалі разважаць, калі нам пакідалі вялікую такую прастору для нейкіх рэфлексій на падставе таго выкладання гісторыі, якой яна сапраўды была, то бок без нейкіх такіх ідэалагічнага нейкага такога налёту падручнікаў звычайных. У нас былі трохі іншыя падручнікі па гісторыі. Ужо тады прыйшло нейкае такое асэнсаванне, што, пэўна, штосьці не так. Пэўна, ўсё тое, што я ведаю пра гісторыю, пра мову, пра ролю беларускасці агулам у дзяржаўнасці, і гэта ўсё варта неяк падвяргаць сумневам, вельмі шмат думаць на гэты конт. І тады ў 10-11 класе я падумала такую думку, што калі я вырасту, стану вялікай, калі ў мяне будзе абавязкова нейкае такое сацыяльнае становішча, якое не будзе падвяргацца сумневам ці яшчэ нешта такое, я перайду на беларускую мову, проста там напішу пост в Фейсбуку ці Твіттері, што добры дзень, вось сённяшняга дня я беларускамоўная, і ўсё, і кропка ў гэтым пытанні пастаўлена. Але, відавочна, што так не здарылася, але я памятаю, што я тады хадзіла і думала, всё, пакуль што я буду рускамоўнай, здам сваё ЦТ па-руску, беларуская мова, калі-небудзь, вось калі там будзе больш мовы паўсюль, калі гэта не будзе выклікаць нейкіх такіх негатыўных канатацый, то, напэўна, вось тады я абавязкова буду. І чаму гэта ўсё ж такі здарылася раней, як я ведаю? Все вельмі выпадкова, у тым ліку для мяне здарылася. Я паступіла ў універсітэт, і ўжо ў той час зразумела, што калі не прывучаць сябе і сваё атачэнне да беларускай мовы прямо зараз. Я ў першую чаргу тады перайшла ва ўсіх сацыяльных сетках, пачала весці сябе па-беларуску, прычым нават у месенджерах я адказвала людзям па-беларуску. Гэта было, безумоўна, вельмі дзіўна, бо там у асабістай камунікацыі такой жывой я размаўляла па-руску, а там у тэлеграмах, ВКонтакце ці яшчэ недзе я адказвала па-беларуску. І ў мяне былі беларускамоўныя дні. Двойчы на тыдзень я размаўляла па-беларуску. Размаўляць па-беларуску двойчы на тыдзень, гэта гучыць вельмі амбіцыёзна, пэўна. Я збольшага маўчала ў гэтыя дні, бо відавочна, што 5 дзён размаўляючы па-руску, і калі ты жывеш у рускамоўным выключна атачэнні, потым так хоба переключыцца на беларускую проста немагчыма. І момант пераходу на беларуску здарыўся, калі вось у меня былі 2 дні, аўторак, чацвер. У чацвер я размаўляла па-беларуску, потым у суботу, мне здаецца, з арт-сядзібай там было нейкае мерапрыемства, дзе варта было размаўляць па-беларуску, і я падумала, што ж, я ў пятніцу таксама паразмаўляю па-беларуску, каб сябе падрыхтаваць. І ў суботу размаўляла па-беларуску, і потым штосьці ў нядзелю у мяне быў настрой размаўляць па-беларуску. І потым я падумала, 4 дні я паразмаўляла.
ну паглядзім, наколькі мяне яшчэ хопіць. І па выніку мяне вось хапіла на 5 год, і я як бы не планую неяк спыняцца ці вяртацца да рускай мовы. Скажы, калі ты ўжо прыйшла ва ўніверсітэт, да, там былі ўсякія паперкі, там былі кантрольныя работы, там быў дыплом і курсавая, як ты з гэтым усім спраўлялася? В прынцыпе, нармалёва. Мне здаецца, што тут, як верна казаў Франак, галоўнае паказаць, што для цябе гэта не нейкі фан, што для цябе гэта вельмі важна і гэта твая пазіцыя. Я здавала ўсе курсавыя працы па-беларуску, дыпломная праца ў мяне таксама была па-беларуску, я адказвала на дзяржаўных іспытах таксама па-беларуску, і ў прынцыпе праз тое, што я ўсе гэтыя 3,5 гады, тому што я на сярэдзіне першага курсу перайшла на беларускую мову, несла сваю беларускую мову як частку сябе, як бы вельмі галоўны, вельмі важны прынцып і сваю каштоўнасць. В прынцыпе, у выкладчыкаў, выкладчыц не было ніякіх такіх пытанняў альбо спробаў нават нешта змяніць. Было толькі адзін выключны выпадак, калі у мяне выкладчыца была па грамадзянскім праве, яна з Расіі, і мы з ёй проста дамовіліся праз тое, што, па-першае, яна проста як бы не ведае і не вельмі добра разумее гэта. Я сказала, добра, давайце тады я вам вусна буду адказваць па-руску, для таго, каб вы проста разумелі ўзровень маіх ведаў у гэтай сферы, але пры гэтым ўсё роўна ўсе кантрольныя пісьмовыя працы я буду здаваць на беларускай мове. І гэта быў такі адзіны, пэўна, спрэчны момант, да якога давялося прыйсці праз кампраміс, такі, ну, саступкі, напэўна. І больш ніякіх выкладчыкаў, якія там, напэўна, выказваліся неяк не вельмі станоўча, не было? Можа быць, і былі. Насамрэч, я зараз не магу ўзгадаць ужо дакладна неяк, але я не памятаю, каб былі нейкія моцныя супрацівы, здаецца. Ніколі такога не было. Але разам з гэтым я памятаю, што людзі, некаторыя выкладчыкі, выкладчыцы там заахвочвалі нават, казалі, што добра, прыемна чуць і гэтак далей. Але тут такое пытанне, колькі выкладчыкаў, выкладчыц мяне сапраўды разумелі і ступень маіх ведаў разам з гэтым. Бо часам мне здавалася, што я як бы кажу, і для іх гэта проста такі сплашны паток нейкіх словаў, сказу, словазлучэнняў. І для мяне асабіста гэта таксама было не вельмі, пэўна, прыемна, бо я такая як бы выдатніца, і мне хацелася, каб мне задавалі пытанні, каб сапраўды адчувалі, што я гэта ведаю ці чагосьці не ведаю, напрыклад. Скажы, калі ласка, вось тут ужо ёсць пытанні ў чаце, але мы, напэўна, перайдзем да них крыху пазней. Пакуль што я хачу цябе распытаць пра тое, як ты пачынала, да, ну, напэўна ж, гэта была не адразу там крыстальна чыстая беларуская мова, класічная, не класічная. Як гэта ўсё пачыналася, як ты ставішся да татрасянкі, напрыклад? Я і зараз, у прынцыпе, не размаўляю па-беларуску на чыстай нейкай класічнай літаратурнай, бо ў мяне ёсць меркаванне, што ў прынцыпе размоўная беларуская мова не мусіць такой быць, толькі калі вы не пішаце нейкія творы, вы не пісьменнік, пісьменніца і гэтак далей. Беларуская мова, як любая мова штодзённага ўжывання, яна мусіць адлюстроўваць вас як чалавека. Калі вы вельмі дынамічны чалавек, калі вы рухавы і як бы штодня карыстаеце нейкія запазычаныя словы, альбо вам падабаецца романтыка татрасянкі, то юзайце, так? Хаця б якую мову, галоўнае, каб гэта праўда быў такі крок да беларускай мовы. І на самом пачатку у мяне была, калі вот я прям перейшла на беларускую мову, у мяне была не самая такая брудная беларуская, бо дагэтуль мяне ратавалі вось гэтыя дні беларускай мовы, калі я прям вельмі шмат і ўжывала мовы праз кнігі, праз песні, музыку, што заўгодна, і далей ужо як бы непасрэдная моўная практыка. Вось. Але я не бачу нічога кепскага, калі чалавек пераходзіць, яму патрэбна, безумоўна, пэўны час, каб пераладкаваць свае думкі на беларускую мову. Гэта, ну, там, звычайна 2 тыдні, але пры гэтым ідзеш яшчэ вельмі моцны і ўнутраны супраціў і знешні, бо, безумоўна, ёсць людзі, якія кажуць: ой, а навошта табе гэта?
а наколькі тебе хопіць ставіць нейкія стаўкі і намагаюцца табе ж неяк патлумачыць, што табе не патрэбна гэта. Яны намагаюцца, можа быць, нават не самых кепскіх намераў, але аспрэчыць твой выбар, бо яны не зусім могуць гэтага разумець. Скажы, калі ласка, вось мы ўжо крыху закранулі тэму асяроддзя, да, пра тое, як ужываць мову, дзе яе ўжываць, як гэта было для цябе, дзе ты шукала беларускамоўны контент, напрыклад, з чаго трэба пачынаць? Ну, я, конечно, пераходзіла на беларускую мову ў выключных нейкіх такіх надзвычайных аклічнасцях. Гэта была палова першага курса універсітэта. Выключна ўсё атачэнне маё было рускамоўнае, сям'я рускамоўная. На маім факультэце студэнтак беларускамоўнай была адна я. І для мяне тады ратаваннем стала арт-сядзіба. Я пачала з імі неяк так добра супрацоўнічаць, валанцёрыць у іх, там на нейкіх фэстах, яшчэ на нейкіх імпрэзах. І вось тады, калі гэтага было зусім мала, 5 год таму, тады гэта праўда гэтага было мала. Не было ніякіх сацыяльных рэкламаў па-беларуску, там білбордаў ці яшчэ нешта такога. Калі ты прыходзіў у ВОЗ, там не было паштовак па-беларуску. І тады проста па крупіцах, па нейкіх дробязях, дзесьці мова на нова, дзесьці вось арт-сядзіба, дзесьці яшчэ нешта такое адбывалася. Я проста хадзіла, слухала, ну і музыка гэта відавочна, там Мінскі, былі Акуты, потым там былі Час лайна і нейкія такія маладыя гурты. Я памятаю нават і рэпера там Божыка, ну такое. Ось. Я хочу сказаць, што зараз пераходзіць на мову, мне здаецца, агулам проста прасцей, чым схадзіць, я не ведаю, на галопаштамп і даслаць паштоўку палітвязні, тому што вельмі шмат беларускамоўнага контенту, яго робіцца ўсё больш, блогеры на ўзроўні палітыкі, музыка, проста людзі ў прасторах публічных. Неверагодна шмат. Я памятаю, у сваёй часы я падпісалася ў твітары на Настю Пілюгіну. Я думаю, ого, людзі ведуць твітары па-беларуску, нічога сабе. Вось, ну а зараз. Нават тік-токі па-беларуску. Калі вот ўжо размаўляць пра моладзь, да, пра тое, як яна ўжывае мову, тут таксама пытанне ў чаце, я не ведаю, чаму гэта спыталі першы ў цябе, як у дзяўчынкі, але як хлопцы на спатканнях рэагуюць на тое, што ты размаўляеш па-беларуску, ці пішуць цябе ў Тіндер па-беларуску? Окей. Па-рознаму, гэта залежыць вельмі ад таго, з кім ты сустракаешся, адкуль гэты чалавек, і дзе вы папярэдне да гэтага спаткання пазнаёміліся. У мяне быў досвед з Тіндерам улетку. Значыць, былі людзі, якія там бачылі, там у меня все апісанне было там па-беларуску відавочна, і потым, калі распачыналася размова, некаторыя такі, о, клас, па-беларуску, што тут здорава, але я там буду па-руску, ну, то бок рэагавалі, ў прынцыпе, станоўча. Але ў мяне быў выпадак, калі мы дамовіліся з хлопцам на сустрэчу, я размаўляла па-беларуску весь гэты час, у меня апісанне па-беларуску, ён размаўляў па-руску, і калі мы ўжо прыйшлі на сустрэчу і пачалі там неяк знаёміцца, стасавацца, ён такі, так, стоп, ты размаўляеш па-беларуску? Кажу, так, подожди, а чаго ты ад мяне чакаў агулам, да? Што было раней, вось гэта беларуская мова цябе ніяк не смучала? Ну, карацей, гэта было адно з самых кароткіх маіх спатканняў, ён проста потым, мы вырашылі, што мы разведземся, тому што ён там неяк на ўзроўні каштоўнасці кшталту не хацеў слухаць, успрымаць беларускую мову, ну, і мяне, ў прынцыпе, было прасцей. Неяк так. І чамусьці зараз узгадалася вельмі цікавая гісторыя, якая здарылася са мной аднойчы. Я працавала не на прыёмнай камісіі, калі абітурыенты здаюць РТ, вось. І там мы сидзелі, значыць, з калегамі на паверсе, і падыходзіць нейкі хлопчык, такі, ну, уже дарослы, там вадзічкі папіць і штосьці перапытаць, ну, а я размаўляю з сябрам па-беларуску, і ён такі паварачваецца і кажа, ого, ты размаўляеш па-беларуску? Я кажу, ну так. Він каже, мне здаецца, ну, па-руску, мне кажется, у тебя просто рускоязычного хорошего парня не было. І вось гэта я, конечно, заўсёды з усім сваім беларускамоўным сяброўкам узгадваю і кажу, што чаму мы насамрэч беларускамоўныя.
Зразумела, канешне, такі вельмі цікавыя гісторыі. Слухай, ну таксама ёсць меркаванне, што вось моладзь зараз, якая набліжаецца да таго, каб пазнаваць сваю мову і культуру, якая, так бы мовіць, клічыцца інтэлігенцыяй, вось менавіта яна і размаўляе па-беларуску. Ці часта ты чула такое меркаванне, што ты сама пра гэта думаеш? Ну, мне ў любым выпадку здаецца, што беларуская мова падвышае нейкі ўзровень разумення сябе і ўспрыняцця як кагосьці такім, я не скажу, што на ўзровень вышэй, але пэўна на ўзровень глыбей у разуменні сябе, беларускасці і сваёй ролі ва ўсёй гэтай гісторыі, бо гісторыя складаецца з адзінак, і беларускасць складаецца з адзінак, пакуль я там, умоўна кажучы, распаўсюджваю беларускую мову ў межах там факультэта права эканамічнага універсітэта, умоўна кажучы, там быў Франк Вечорка, які распаўсюджвае беларускую мову на ўзроўні факультэта журналістыкі БДУ. Вось. Я заўважаю сама, вельмі радуюся, як маладыя людзі пераходзяць на беларускую мову, і гэта цяпер не пытанне палітыкі, так? Калі раней там было нейкі такі стэрэатып, што людзі беларускамоўныя толькі таму, што там яны неяк звязаныя з партыямі палітычнымі альбо там, ну, займаюцца палітыкай напрямую праз палітычныя партыі ці нейкія такія рухі. Зараз я бачу, што ребята, дзяўчаты пераходзяць толькі таму, што ім гэта падабаецца, ім падабаецца Карткевіч альбо ўся гэта рамантыка, якая вакол беларускай мовы пабудаваная, і проста хада думак вяртаецца да вытокаў, да роднай мовы. Калі ласка, вось калі размаўляць ужо крыху ў кантэксце таго, як ты, як выпускнічка Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта працаўладкоўвалася потым. Што аб гэтым казалі працадаўцы, як яны рэагавалі на тваю такую адметнасць? У меня таксама ёсць яшчэ адна такая вельмі мілая гісторыя, але яна не пра працу, яна пра стажыроўку. Я пасля першага курса вырашыла пайсці стажыравацца ў эканамічны суд, тому што моя спецыялізацыя — гэта гаспадарчае права. І я прыйшла ў эканамічны суд горада Мінска, і такая, так, ну трэба па-руску, напэўна, размаўляць, каб мяне дакладна ўзялі. Я пачала размаўляць, але ёсць такая асаблівасць, што калі ты доўга размаўляеш па-беларуску, резка переключацца на рускую не зусім атрымліваецца. Як бы ты размаўляеш па-руску, але гэта вельмі дзіўна. Такое пачуццё, што ты альбо не ўмееш размаўляць, альбо у цябе супер маленькі нейкі слоўнікавы запас, і самі па сабе працэсы ў мозге даволі павольныя. І ў нейкі момант я казала па-руску, адказвала там на пытанні, праходзіла сумоўе, а потым проста падсвядома, неяк некантралюема пачала адказваць далей па-беларуску, і вось старшыня суда такі: опа, добрый дзень, а вы па-беларуску размаўляеце? І я такая: ой, ну так. І ён кажа: чаму ж вы, ну, як бы адразу не сказалі? І мы так вельмі добра менавіта на беларускай мове сышліся, мяне пакінулі там ўсё ж такі на стажыроўку адразу, прычым дадатковых пытанняў ніякіх асабліва потым не задавалі. Я там дапамагала таблічкі разам з іншай працай перакладаць у эканамічным судзе на беларускую мову. Мы вельмі шмат гутарылі з іншымі супрацоўнікамі, супрацоўніцамі пра тое, як можна і як варта ўцягваць, імплементаваць нормы беларускай мовы, літаратуры у працу агулам судоў, напрыклад, так? Чаму варта все ж таки пачынаць з таго, што перакласці таблічкі, чаму варта, каб расклад судоў можна было паглядзець і па-беларуску ў тым ліку. І мяне тады прям запрашалі застацца, пры тым, што я па-беларуску размаўляла заўсёды, але я адмовілася. Ну, зараз я працую у месцы, дзе беларуская мова тытульная, так бы мовіць, таму агулам ніякіх пытанняў няма. Гэта цудоўна, што табе пашчасціла знайсці такое месца. І вось яшчэ ў гэтым кантэксце у цябе спытала пра тое, як ты сама як актывістка прымала ўдзел у аднаўленні беларускай мовы і культуры. Магчыма, прыгадаеш нейкія рэчы, якія ты рабіла, калі ты не саромешся пра іх распавесці? Мне здаецца, іх проста было так шмат, што пералічыць неяк і проста ўзгадаць даволі цяжка. Ну, я, пэўна, назову такія самыя простыя рэчы, датычныя там звычайныя нашы дні беларускай мовы ў ЗБС, напісанне тэксту ў ЗБС, ці то зараз я частка беларускай праваабарончай школы, і ў нас такая
Беларуская мова гэта вялікая каштоўнасць, гэта прынцып нашай працы. Мы выкладаем дысцыпліны па правах чалавека па-беларуску, мы вядзем сацыяльныя сеткі па-беларуску, мы дасылаем розныя навучальныя матэрыялы, перакладаем іх па-беларуску. І мне здаецца, гэта таксама вельмі важна прасоўваць усё гэта на такім узроўні. Не так. Ну, выступала на мовафэсце год таму. Вось, я про гэта і пытала нарэшце. Дзякуй табе за тое, што да, гэта насамрэч значны ўнёсак, ты вельмі так сціпла пра ўсё гэта распавяла. Таксама ў часе вось пытаюць, ці пераходзяць бацькі, сябры, твае знаёмыя пасля знаёмства з табой на беларускую мову. Ой, ну гэта вельмі міла, конечно. У мяне маці, ну, як бы, у меня сям'я не, як бы, приняла гэта проста як дадзенасць, што я приехала, сказала, що я цяпер беларускамоўная, такі, ну ок. Але маці час ад часу, асабліва ў сувязі з апошнімі падзеямі, яна намагаецца мне адказваць па-беларуску, пісаць нешта, альбо, як бы, калі мы размаўляем так па тэлефоне, і мне гэта вельмі падабаецца, я гэта вельмі цэню. Так, збольшага, ну, пэўна, варта проста адзначыць, што не большасць, но вялікая колькасць маіх сяброў, сябровак беларускамоўныя і знаёмых таксама. Я заўважаю, што людзі, з якімі я знаёмлюся, напрыклад, на новаці, людзі, з якімі я просто знаёмыя, не супер добра, яны так намагаюцца адказваць па-беларуску, але я заўсёды, ну, кажу, слухайце, калі вам комфортно, вы можете отказывать мне по-беларуску. Калі вам не комфортно, вы можете отказывать мне по-руску, бо я не прашу і я не патрабую. Галоўнае, каб вам было комфортно, мне, ў прынцыпе, я разумею рускую і беларускую. Вось, і я у гэтым пытанні вельмі такая непатрабавальная. Дзякуй, гэта важна. Зараз мы крыху паспрабуем з табой пайграць у такі бліц, калі ты не супраць. Я спытаю, па-першае, у цябе 3 галоўныя беларускія кнігі, якія ты раеш. Караткевіч, цяжка штосьці придумаць, што галоўнае. Сорі. Другое, пэўна, «Сэрца на далоні». І трэцяе я назову кніжку сучасніка, якая мне вельмі падабаецца. Гэта «Маргіналіс» Кірыла Стаселькі. 3 гурта беларускіх, якія ты раеш паслухаць. Гурта. Ну, я, напэўна, пашырю да выканаўцаў. Першая гэта Паліна, другая гэта Нізкіс, трэцяя гэта будзе беларусы. Гэта рэперы. 3 любімыя арганізацыі ці месца ў Мінску, Беларусі, дзе ты любіш бываць? О, ностальгія. Очень балючае пытанне. Першае гэта «Вясна», другое гэта ЗБС, трэцяе гэта галерэя У, нескладовая. 3 прычыны, чаму трэба размаўляць на беларускай. Першае, таму што беларуская мова гэтага вартая. Другое, таму што хто, калі не вы. Трэцяе, гэта набліжае нас да новай Беларусі. І вось напрыканцы дзякуй табе за такі бліц. Я спадзяюся, што адказы атрымаліся вельмі цікавымі, як мне падаецца. Напрыканцы, што ты параеш тым людзям, якія толькі пачынаюць свой шлях у вывучэнні мовы, якія толькі становяцца на гэтай рэльсы, як ім рухацца далей? Па-першае, расслабіцца. Проста не думаць, што пасля таго, як вы перайдзеце на беларускую мову, штосьці зруйнуецца альбо штосьці там новае пабудуецца. Не, ваше жыццё працягваецца, яно, праўда, будзе відавочна трошкі іншым, але з часам літаральна вам хопіць месяца, і вы зразумееце, што вы ўсё той же чалавек, які быў, які размаўляла па-беларуску і па-руску, але цяпер размаўляе па-беларуску. Не саромецца, слухайце, заўсёды будуць розныя грамар нацыі, якія будуць крычаць вам: вы ўжылі не той канчатак, няма слова чаління беларускай мове ці яшчэ неяк іначай, але тут галоўнае паказваць, што для вас гэта не фан, што вы прымаеце там нейкі фідбэк, вы робіцеся лепей і далей размаўляеце па-беларуску. Больш чытайце, больш спажывайце беларускамоўнага кантэнту, і ўсё будзе крута, ўсё будзе супер.
Дзякуй табе вялікі за такія парады. Я думаю, што ты зараз натхніла вельмі шмат людзей, якія зараз глядзяць гэты стрым. Дзякуй, што была з намі, і добрага табе вечара, адпачывай. Дзякуй вам. Я нагадаю, што гэта была размова з Дар'яй Рублёўскай, праваабаронцай і актывісткай з адзіночання беларускіх студэнтаў на стрыме з адзіночання беларускіх студэнтаў і студэнцкай ініцыятыўнай групе, прыўрочанай да Дня роднай мовы, якая сёння адзначаецца. Таксама я б хацела вас заклікаць пашыраць беларускамоўны контент у інтэрнэце. Запрашаю вас паслухаць адмыслова зроблены да сённяшняга дня студэнтамі студэнцкі плейліст, які можна будзе знайсці у апісанні гэтага відэа. І таксама у тэлеграм-канале студэнцкай ініцыятыўнай групы можна будзе знайсці квіз, які называецца «Наколькі добра ты ведаеш беларускую мову». Ён сапраўды цікавы і будзе шмат чаго новага пасля таго, як вы яго пройдзеце. Дзякуем вялікі, што былі ўвесь гэты час з намі. Мы будзем ужо, напэўна, з вамі развітвацца. Добрага вам вечара і жыве Беларусь!